Беларускую адукацыю чакае перазагрузка. Пра гэта абвесціў Лукашенко яшчэ перад пачаткам новага навучальнага года. З таго моманту мы пачулі пра чысткі іншадумцаў, военрукоў у школах, новыя інструкцыі для настаўнікаў і абяцанні нармалізаваць прыватныя вучэбныя установы. Наколькі змянілася сярэдняя адукацыя з пачатку навучальнага года і ўвогуле за час незалежнасці? Да якіх зменаў рыхтуюць настаўнікаў? Ці моцная якасць беларускай адукацыі адрозніваецца ад еўрапейскай? І што гэта за адрозненне? Мяне зовут Арына Маліноўская, і ў сённяшнім выданні праграмы «Шчыра кажучы» мы пагаворым пра гэта з айчыннымі і замежнымі інсайдерамі. Я собі виткувалася на працу, я сказала, так, моя позиція ось такая. Я не буду гэтага і гэтага. Мне сказали, зразумела, окей. Практично у кожнай школе ёсць вакансии, якія яны не могуць запомнить. Медицинская зарплата была 2 года тому назад, может даже лучше, а часы одинаковые. Народу и что-то точно уменьшилось. Намеры Лукашэнкі пачаць радыкальныя змены ў школах засталіся збольшага пустымі словамі. Такую выснову мы зрабілі, апытаўшы з дзесятак супрацоўнікаў розных навучальных установаў. Напрыклад, спадарыня Вольга выкладае ў адной з менскіх школаў. Дзеля ейнай бяспекі мы змянілі імя і голас настаўніцы. Яна лічыць, што ў гэтым пытанні шмат што залежыць ад кіраўніцтва навучальнай установы. Дакладней, ад таго, як яно рэагуе на загады зверху. Гэта кіраўнік па ваенна-патрыятычным выхаванні, але ніякіх такіх ідэалагічных засадаў у сувязі з гэтым у нас асабіста няма. Ёсць мужчына, ён робіць нейкія конкурсы з дзецьмі, дапамагае ім, кіруе гэтымі праектамі. Гэта такія конкурсы патрыятычныя, которые заўсёды былі. Все про Беларусь, какие фотоздымки на продукты. Сказали всем, значит, человека и все. Это звичайно бывает 20-50. Просто та работа, которая выполнилась завтра, кавалочек яе отдали этому человеку. Вот и все. Пасля выбараў у Беларусі адбылася хваля звальнення настаўнікаў. Напрыклад, выкладчыцу гісторыі і грамадазнаўства за 130-й менскай школы Наталі Лукашевіч афіцыйна звольнілі за прагул. Жанчына не выйшла на працу, бо была затрыманая і прызнаная вінаватай ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі. Адметна, што Лукашевіч мела званне настаўніца году 2019. Настаўніца гімназіі Анастасія Крупеніч-Кандраціва, якая правяла за кратамі 111 сутак, звольнілася сама. Яе 7 разоў запар судзілі за распаўсюджванне экстрэмісцкай інфармацыі. Так называлі перапіску з мужам, у якой яны адзін аднаму перасылалі навіны. Пра ўладных тэлеграм-каналах дзяўчыну вінавацілі ў зліве ў чорную кнігу Беларусі дадзеных дзіцёнка, які ў яе вучыўся сына супрацоўніка следчага камітэту. Але Насця гэта абвяргае і кажа, што толькі пакінула каментар пад пастом, што сын гэтага чалавека навучаецца ў яе. Ніякіх імёнаў і адрасоў не пісала. У ізалятары для яе стварылі невыносныя умовы існавання. Яна планавала вярнуцца ў прафесію, але пасля 3 месяцаў, праведзеных на Акрэсціна, жаданне знікла. В Ивэсе, как только меня привезли, меня оскорбляли, мне сказали, что я мразь. Мы спали без матрасов, мы спали на полу, 15 человек, мы раскладывались. Вот, был своего рода тетрис такой, мы его называли. Нам не давали туалетную бумагу последнее время, нужно было выпрашивать правильным тоном. Подселяли бомжей с вшами, невозможно было их просто даже вывести. Потому что только их выведешь, опять подселяют, и опять у тебя вши. И это им доставляло огромное удовольствие, они смеялись, им было очень весело. Сярод звольненых настаўніца хіміі з Маладзечна Наталя Пашчук. Яна падрыхтавала 3 прызёраў міжнародных алімпіядаў па хіміі, а ў 2016 годзе атрымала медаль за працоўныя заслугі. Пасля выбараў 2020 Наталя Пашчук не падпісала лісты за Лукашэнку, пачала хадзіць на акцыі пратэсту і перастала пералічваць грошы ў афіцыйны прафсаюз. У нас государственное образование, государственная школа, государственная идеология. И те, кто хотят следовать этим принципам, пожалуйста, милости просим, идите, преподавайте, учите, работайте. Те, кто не хочет, значит, они в школе быть не должны.
Але гэтак на іншадумства рэагуюць не ва ўсіх школах. Напрыклад, наша суразмоўца Вольга уладкоўвалася на працу ўжо пасля выбараў і адкрыта папярэдзіла кіраўніцтва аб сваёй пазіцыі. Я тоді виходила на працю, я сказала, так, моя позиція ось така, я не буду робити этого, не зрозуміло, окей, ми вас одну запрошаємо на працю. Слідчуюся там ваші заслуги, а не вашу позицію. Ну, бачите, ось, другий год працює, всі відають мою позицію, абсолютно, але мені не звольняли, ні, нічого на гэта не казали. Пасля выбараў, як сведчаць нашыя інсайдеры, якія працуюць у школах, ім сталі даваць на подпіс паперы, дзе прапісана, з якіх прычынаў яны могуць быць звольненыя. Напрыклад, за заклікі да забастовак. Я в этом году дали подписать паперы, что там забастовка, ну, тут где-то объявляют забастовку, нечто такое, я уже не памятаю, як там это звучало, и коли административный арест, то ён залічваецца прогулы і як-то звольнення ўжо. Замену звольненым чыноўнікам Лукашенко раіў шукаць у раёнах, а вот школьных настаўнікаў так змяніць не атрымоўваецца. Згодна са звесткамі рэспубліканскай базы вакансіяў, у Беларусі не хапае каля 300 настаўнікаў. У гэтым навучальным годзе ў педагагічны універсітэт на бюджэт падалі дакументы 2280 чалавек. Гэта амаль на 800 менш, чым было ў 2017. Суразмоўцы сцвярджаюць, што ў Менску кадравая праблема стаіць вельмі востра. Практычна ў кожнай школе ёсць вакансіі, якія яны не могуць запоўніць. І так як настаўнікаў не хапае, то па чарзе настаўнікі вядуць нейкі прадмет. Часцей за ўсё гэта матэматыка, фізіка, але і не толькі. Дысцыплінарныя гурты, напрыклад, выпадкі, калі чалавек гуляецца дзіця ў пачатковым класе, то яго няма першага настаўніка, прыходзяць настаўнікі на замены. Один день, другі, нават пачатковы клас. Няма першага настаўніка фактычна ў дзяцей. Александр Лукашенко амаль увесь час свайго кіравання абяцае падняць настаўнікам заробак. Летась было абвешчана аб паэтапным павышэнні да 2025 года, да ўзроўню сярэдняга заробку ў краіне. Але за мінулы год ён так і застаўся на звычайным узроўні 80% ад сярэдняга. Летась у верасні настаўнікі зараблялі каля 1000 рублёў. У верасні заробак настаўніка згодна з Белстатам быў 1134 рублі. Гэта значыць, што за год ён павысіўся на 112 рублёў. Але суразмоўца, якая працуе ў вясковай школе, кажа, што ў яе заробак наадварот упаў. Зарплата у нас уменьшается, то это да. Ну, в сентябре уменьшилась, в октябре еще уменьшилась. Но если у кого-то какие-то места за что-то, за какие-то конкурсы, там по напряженке идет выше, так и нет. У меня такая зарплата была 2 года тому назад, уже даже выше, а часы одинаковые. На рублей 100 точно уменьшилось. Звольненыя са школ настаўнікі распавядаюць, што былі вымушаны заняцца рэпетытарствам або сысці ў прыватныя школы. У Беларусі 3000 школаў, якія даюць сярэднюю адукацыю. З іх толькі 20 прыватныя. Яшчэ зарэгістраваныя 61 юрыдычная асоба і 59 прадпрымальнікаў, якія займаюцца пачатковай і сярэдняй адукацыяй. Міністр адукацыі Ігор Карпенка назваў іх апорнымі пунктамі каляровай рэвалюцыі і паабяцаў нармалізаваць з дапамогай ліцэнзавання. Паводле нашых суразмоўцаў, пакуль для прыватных школаў умовы працы не змяніліся. Але ў праект закону аб ліцэнзаванні ўжо дадалі пункт, пра які казаў Карпенка, бо пытанне звязанае з фарміраваннем ідэалагічна устойлівай асобы. Гэты закон ужо ў палаце прадстаўнікоў, і хутка яго будуць разглядаць дэпутаты. Што будзе далей, невядома. Будзем спадзявацца, што пакінуць, тым больш, што прыватныя установы, школы, яны створаны у меншай ступені для того, каб супрацьстаяць дзяржаве у нейкім ідэалагічным плане. Гэта школы, якія збіраюць дзяцей, якія, можа, не ўжываюцца у калектывах дзіцячых, у вялікіх. І ад хорошага жыцця аддаюць людзі ў прыватныя школы сваіх дзяцей. Між тым, беларусы ва ўкраіне ўжо арганізавалі сваю онлайн-школу. У ёй навучаюцца дзеці тых, хто быў вымушаны з'ехаць з краіны, а выкладаюць там сярод іншага звольненыя беларускія настаўнікі. Існуе школа для беларускіх вучняў на базе украинской прыватной гимназии. Они преподают по украинской программе и дают аттестацию нашим детям государственного образца.
В чем отличие от украинской программы? Основное в том, что у нас есть белорусский вектор предметов, такие как белорусская мова, литература, история Беларуси, углубленный IT и углубленный английский язык. То есть те предметы, в которые мы приглашаем белорусских педагогов. У нас 13 человек репрессированных педагогов из Беларуси, которые занимаются с нашими детьми. То есть, по сути, получается, что наши дети изучают 4 языка. Русский, белорусский, украинский, английский. А здесь надо сразу сказать, что это не дистанционная школа, это онлайн-обучение, в этом есть колоссальная разница. То есть наши уроки приближены максимально к офлайн-формату, то есть класс, есть учитель, есть живой учитель, который в онлайн-режиме объясняет тему урока, дети задают вопросы, проходят разъяснения, то есть в принципе все как в привычном классе, только у экрана компьютера. У школе ўжо навучаецца каля 50 чалавек. Гэта дзеці з тых сем'яў, якія плануюць вярнуцца ў Беларусь і працягнуць там вучобу, а таму не хочуць выпасці з беларускага кантэксту. Дыстанцыйна навучацца ў беларускіх школах нельга. Цяпер прымаецца кодэкс аб адукацыі, у якім збіраюцца замацаваць такую магчымасць у экстранных выпадках. Але як гэта будзе працаваць, Міністэрства адукацыі будзе вызначацца пазней. Акрамя таго, новы кодэкс аб адукацыі замацуе абавязковую сярэднюю адукацыю, а не на ўзроўні 9 класаў. Як цяпер, забароніць называць словамі школа, дзіцячы садок, акадэмія, арганізацыі, якія не ёсць установамі адукацыі. А выніковыя школьныя іспыты па мовах і матэматыцы будуць у форме адзінага цэнтралізаванага тэставання. Аднак нашыя суразмоўцы сумняюцца, што абвешчаныя змены могуць неяк паўплываць на паляпшэнне якасці школьнай адукацыі. Аб ёй нават настаўнікі выказваюцца крытычна. Я кажу, что много залежит от материально-космической базы. Слушайте, такие школы, навіть минские школы, там, где немає ніяких проекторов, ни телевизоров, в некоторых кабинетах там на пальцах треба тлумачити, тому що техніки нема. Ви говорите, що треба дистанційне навчання, треба більше увагу уделять, а в школі навіть не працюють плиты, на которых девчонки повинны готовить їжу. Поэтому в некоторых школах вы готовите дома, робите фотоздымки и рассказываете наставнику, можете протестовать класс там своих коллежанок. Каб параўнаць узровень беларускай адукацыі з іншымі краінамі, Беларусь у 2018 годзе прыняла ўдзел у міжнародным тэставанні PISA. Параўноўвалі магчымасць школьнікаў вырашаць задачы ў матэматыцы, літаратуры і ў натуральных навуках. За 79 краінаў свету Беларусь показала вынік крыху вышэй за сярэдні. Але калі глядзець на эканамічна развітыя краіны, то ўзровень нашых школьнікаў ніжэйшы за сярэдні. Нас абышлі Літва, Латвія, Расія, Чэхія, а Эстонія і Польшча увогуле адарваліся і ўваходзяць у дзесятку найлепшых у адукацыі. Я не могу сказать, что мы задоволены выниками ПИЗа, но ПИЗа же не только веды, вымирание падрыхтаванасць школьников до рынку працы, даже самостойного жыцця. И замирает это вот 9-класснику, 15-годовых детей, наколькі у них есть высшие компетенции, как быть отказанными громадянами и иметь поспех на рынку працы. И вот тут, конечно, кепска. Дети наши показали в 2 раза меньше, чем агульнасярэдні ўзровень по крытычнаму мысленню. Толькі 4% вучняў могуць адрозніць факт ад меркавання. Нямецчына прыняла ўдзел у гэтым тэставанні яшчэ ў 2000 годзе. Тады нямецкія школьнікі атрымалі балы ніжэйшыя за сярэдні ўзровень школьнікаў эканамічна развітых краінаў. Прыкладна як Беларусь цяпер. Пасля гэтага Нямецчына распачала рэформу сістэмы адукацыі, перайшлі на 12-гадовую школьную адукацыю, увялі нацыянальны стандарт ведаў. Вынік Польшчы тады быў вельмі блізкі да нямецкага. Ніжэй за сярэдні, але яны ўжо на той момант з 1999-го пачалі рэформу і праз гэтае тэставанне змаглі адсочваць, ці ў слушным кірунку змяняюць сваю сістэму адукацыі. Jeden wymiar to był wymiar organizacyjny, czyli wprowadzono gimnazja. Адным з элементаў было арганізацыйнае змяненне. Гэта значыць, былі ўведзеныя гімназіі, іншыя структурныя падзелы школы. Другое змяненне заключаецца ў тым, што выпускныя экзамены былі ўведзеныя на малодшых узроўнях. Адказнасць за тое, як школа працуе, зрушылася ніжэй з цэнтральнага кіравання. Мясцовыя органы ўлады, гэта значыць больш дробныя адзінкі, муніцыпалітэты, пачалі адказваць за функцыянаванне школы ў сваім раёне і за фінансаванне функцыянавання.
выканання. І таму ў гміне гэта працавала эфектыўна. Менавіта гміна хацела, каб школы былі абсталяваныя належным чынам, мелі пляцоўкі і каб у дзяцей быў добры транспарт у гэтыя школы. Да рэфармавання сістэмы адукацыі польскія школьнікі здавалі іспыты толькі пасля сканчэння школы. Пасля дадаліся іспыты ў 6 і 9 класах. Высветлілася, што яны дысцыплінуюць як школьнікаў, так і настаўнікаў. У выніку гімназіі пасля 6 класу падцягнулі паказнікі самых слабых навучэнцаў. Пазітыўна паўплывала і тое, што школьнікі пасля іспытаў мянялі месца навучання, то бок пасля 6 класу яны пераходзілі ў гімназіі, а потым у ліцэі. Гэта трымала дзяцей у вучэбным тонусе. У Фінляндыі школьнікі ўвогуле не здаюць экзаменаў, але краіна ўсё адно займае найвышэйшыя радкі ва ўсіх рэйтынгах якасці адукацыі. Польшча, аднак дзякуючы рэформам, моцна палепшыла сваю пазіцыю ў рэйтынгу PISA, але нягледзячы на тое, у выніку пераход з сярэдняй школы ў гімназію у Польшчы адмянілі. Dlaczego odwołano coś, co poszło... Чаму адмянілі тое, што прайшло паспяхова? На гэтае пытанне фактычна складана адказаць, бо было шмат элементаў, звязаных з пэўнымі перакананнямі. Цяжка сказаць палітычнымі, але з ідэямі. Рэч у тым, што ўся энергія гэтай папярэдняй рэформы пайшла на абавязковую адукацыю. Гэта значыць, не паклапаціліся аб сярэдняй школе ў прынцыпе. Усе намаганні былі сканцэнтраваныя на малодшых класах, а ў сярэдніх класах настаўнік, калі хацеў, мог выкладаць як раней. Настаўнікаў сярэдніх школаў не задавальняла тое, што яны павінныя былі выкладаць аб'ёмы такія ж, як і раней, але за больш кароткія тэрміны. Яны думалі, што яны павінны вучыць гэтак жа, як і раней. У матэматычнай пісьменнасці Беларусь на 38 месцы, а Польшча на 10. Наша суразмоўца, польская настаўніца матэматыкі, распавядае, што дзеля гэтага давялося цалкам пераглядзець прынцып выкладання гэтага прадмету. Мы заўважылі, што польскія студэнты адносна добра спраўляюцца з задачамі тэхнічнымі. Я маю на ўвазе, што вам трэба выкарыстоўваць адсоткі і нешта палічыць, вам трэба напісаць раўнанне і вырашыць яго, вам проста трэба нешта палічыць. Гэта было добра. Але калі на аснове такіх разлікаў паўстала задача, што трэба нешта вывесці або прывесці нейкія аргументы, або прачытаць табліцу з дадзенымі і зрабіць з яе выснову, аказалася, што польскія студэнты з ёй не спраўляюцца. Яны ўмеюць лічыць, але не могуць рабіць выснову з гэтых дадзеных. У Беларусі дагэтуль прытрымліваюцца класічнага выкладання матэматыкі. Польскія ўлады даюць школам шмат свабоды, даводзяць толькі вучэбны план, а школы працуюць згодна з уласнымі вучэбнымі праграмамі. Наш суразмоўца, настаўнік з Эстоніі, таксама кажа, што ў іх школы маюць поўную свабоду вырашаць, у якім класе, напрыклад, пачынаць выкладаць той ці іншы прадмет. Эти вопросы, эти задания, все, что там есть, такие как-то они работают на интеллект и на кругозор больше. И я думаю, что, может быть, у наших учеников просто есть тогда кругозор лучше. И, может быть, это результат того, что мы поддерживаем вот эту самую предприимчивость, инициативу каждого ученика. Значит, быть смелым, предлагать идеи, давать возможности воплотить в жизнь свои идеи. Адрознна ад беларускіх школаў, у эстонскіх і фінскіх няма такой дысцыпліны і акадэмічнасці, а ўрокі практычна арыентаваныя. Менавіта з-за дысцыпліны і строгасці нямецкая сістэма адукацыі лічыцца антыподам разняволенай фінска-эстонскай сістэмы, але абедзве досыць эфектыўныя. У нас внедряется довольно серьезно проектная работа во всех предметах. Это значит, что ученик не только выучит что-то, а выучить для того, чтобы с этими знаниями делать уже вот в рамках этого учебного года в этом предмете или какое-то исследование. Для окончания гимназии каждый ученик должен делать исследовательскую работу. Значит, у меня были ученики, которые исследовали там многие разные вопросы, почему молодежь уходит из нашего города, исследовали историю одного завода там в Локса. Значит, ученик сам должен делать все с начала до конца. Но это и есть поддерживание обучения, предприимчивости и самостоятельности. Учитель бывает там консультантом только. Беларускія парламентарыі заяўлялі, што лічаць фінска-эстонскую мадэль адукацыі ідэальнай. Аднак пераняць яе нам будзе цяжка, бо ў той жа Фінляндыі на фінансаванне адукацыі ідзе больш за 6% ВУП. Настаўнікі там эліта, маюць вялікія заробкі, а школа забяспечвае вучняў нават канцылярскімі прыладамі. У той жа час у нас склаліся іншыя адукацыйныя традыцыі. Школы робяць стаўку на падрыхтоўку алімпіяднікаў.
Афінам важна гарантаваць роўную адукацыю для кожнага. У Беларусі выдаткі на адукацыю аднаго вучня складаюць 48 тысяч долараў. Гэта больш, чым у Расіі, але значна менш, чым у еўразвязе. Пры гэтым беларускія чыноўнікі зрабілі выснову, што ўзровень адукацыі ў краіне досыць неблагі, і сродкі выкарыстоўваюцца даволі эфектыўна. Таму, як мяркуюць нашы інсайдеры, ніякіх істотных зменаў у нашай адукацыі, акрамя пакаранняў за іншадумства, у бліжэйшыя гады чакаць не варта. Каб не прапусціць новых выданняў праграмы «Шчыра кажучы», падпісвайцеся на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашых групаў у сацыяльных сетках. Гэтая праграма была створана беларускім расследавальніцкім цэнтрам для Белсат ТВ.